Адносно мяне першага пачалі валіць на землю, збіваць. Я так думаю, біла мяне чалавека 2, таму што з усіх бакоў шлі ўдары, то бок спачатку не проста мяне білі, калі лежаў, потым уже пачалі як бы, рассцілаць па падлогі, як яны любяць. Яны выламывалі эту жалезную дзвер, чорны ўваход. Побачыўшы першага міліцыянта, я паляцеў наверх па лесвіцы, думаў папярэдзіць хоць кагосьці. Вось. Я так зразумею, мяне побачылі, пабеглі ўжо за мной, і літаральна там 2-3 секунды. Вось, я только паспеў крыкнуць, што там накрываюць канцэрт. Яшчэ кагосьці там побач валілі, там перакурочаныя сталы, я так падымал галаву вверх, мяне там нагой, паходу, придавлювалі сверху. Вось. Паставілі проста на расцяжку, каля сцяны, каля вокна. Хтосьці ляжаў, збольшага ляжалі спачатку людзі, якія былі на ўваходзе. Яны ляжалі спачатку, потым іх адвялі ў канец ужо, больш паставілі, пэўна, і выводзілі. У Раусе я спрабаваў домой дапытацца, што адбываецца, на якой падставе затрыманы, не затрыманы. Ніякіх гэтых самых, забралі рэчы, перавялі там у актавую залю, пачалі перапісваць, спрабаваць ціснуць на людзей. Яны не пагражалі, казаць, што будзеце зараз там адмаўляцца, нешта рабіць, будзеце там выпендрывацца, як назвалі, зараз паедзеце на цып, і ўсё. Вельмі проста. Мы ведаем, што знайсці вас пасадзіць. Мяне, напрыклад, даглядаў мужчына, там міліцыянт, чаго не мае права рабіць, калі мы стаялі зноў-такі на расцяжкі, калі нас прывезлі ў Раус. Мы стаялі тварам да сцяны, яны абшукалі ўсе рэчы. Я ж говорю, каментарий будет завтра. Яны гэтым паказалі, што яны проста накрылі нейкі маладзёвы канц, які абсалютова палітычны, дзе сапраўды прысутнічаюць антыфашысты, але якіх лозунгаў нідзе не гучыць. Я думаю, справядліва, што 21-е іх пужаюць, што гэта такой трэмор у ўлады адбываецца.